Вітаю, сябры! Сёння на маім канале «Казкі на канапе» мы сустрэнемся з героямі новай кнігі абаяльнай беларускай пісьменніцы Кацярыны Хадасевіч Лесавой «Лета на зачараваным балоце», якая з'яўляецца працягам кнігі «Зачараванае балота», выдадзенай яшчэ ў 2021 годзе. Новая кніга спадарыні Кацярыны — гэта раман-казка, якая будзе цікава ў першую чаргу людзям з багатым творчым уяўленнем, а таксама дзецям сярэдняга і старэйшага школьнага ўзросту. Ды і дарослым, шчыра кажучы, таксама. Каб лепш разумець паводзіны і ўчынкі герояў новай кнігі, я ўсё ж такі раю вам паглядзець відэаролікі, знятыя па першай кніжцы «Зачараванае балота». Тады вам будзе больш усё зразумела. Ну што, адпраўляемся ў госці да жыхароў балота і яго нетраў разам з героямі, галоўнымі героямі кнігі, хлопцам Андрэем і яго сястрой Юлей, якія ўжо падраслі за гэты час, канешне. І вось летам бацькі вырашылі разам з дзецьмі адправіцца на мора. Але Юля і Андрэй катэгарычна былі настроены і адказалі, што ўжо настроіліся на ўсё лета паехаць у вёску да бабулі і дзядулі, дзе яны бавілі час пазамінулым летам. Ну, напрыканцы ўсё адбылося, як і марылі дзеці. Бацькі ўсё ж такі здаліся і загадалі ім збіраць вялізы для паездкі ў вёску. Дарога ў вёску не падалася ім доўгай. Яны згадвалі мінулыя прыгоды, але абмяркоўваць услых яны не маглі. Таму кожны думаў нешта сваё. Уяўлялі, як прыйдуць на балота зноў. Канешне, бабуля і дзядуля ўзрадаваліся прыезду дзяцей, гасцінна іх сустрэлі. А наступнай раніцай, як толькі бацькі скіраваліся ў горад, дзеці ўжо імчалі на роварах на зачараванае балота. І тут іх чакала непрыемнасць. Імховыя чаравікі і кіёк-навігатар, якія калісьці зрабіў для іх Багнік, гаспадар балота, на жаль, ужо не працавалі, і ножкі былі мокрыя ў Юлі, каб ісці па купінах балота. Дзеці засмуціліся, але вырашылі пачакаць тут, побач з балотам. А можа, хто з жыхароў балотных выйдзе да іх. Ім жа так хацелася пабачыцца і з Багнікам, і з яго жонкай спадарняй Кікі, і з іх дзецьмі, Балоцем і Кімай. І раптам за кустоўем яны ўбачылі дзявочы сілуэт, вельмі, вельмі падобны на ведзьму Кларыну, якая рухалася як каралева, грацыёзна ступаючы па купінах балота. Позіркі Андрэя Юля былі прыкаваны да прыгажуні. Яны не маглі адвесці ад яе вачэй, пакуль тая не схавалася за сцяной чароту. Дзеці са страху кінуліся да ровараў і скіраваліся дадому. А ў вёсцы іх чакала яшчэ адна неспадзяванка. Побач з іхнім домам пасяліліся двое маладых людзей: хлопец на імя Мірон і яго сястра Каталея, якая вырашыла свой адпачынак правесці менавіта ў глухой палескай вёсцы. Ну, а каб бацькі не хваляваліся за дзяўчыну, брат вырашыў паехаць разам з ёй. Дзяўчына грацыёзна кіўнула і прадставілася: «Мяне завуць Каталея». Як дзівосна і казачна гэта прагучала. Тэмбр голаса так пасаваў да яе вытанчанасці і прыгажосці. А імя якое вельмі падыходзіла ёй. «Праходзьце, калі ласка, палескія турысты, будзем бліжэй знаёміцца», — папрасіла бабуля. Каталея бязгучна паставіла на стол гліняны кубак з малаком і сказала: «Я шмат чытала пра беларускае Палессе. Яно настойліва клікала мяне. А калі прыехала, адчула, быццам бы была тут ужо раней. Краявіды цудоўныя, водар паветра асаблівы, гукі, якімі поўніцца наваколле, усё такое знаёмае, усё такое роднае». Вочы дзяўчыны летуценна глядзелі праз акно на лес, за які ў гэтым момант хавалася сонца. А Мірон усміхнуўся. «Фантазёрка ты, ніколі мы сюды не прыязджалі, начыталася кніг ды казак, а тваё багатае уяўленне малявала яркія карціны. Вось і здаецца табе, што ты была тут раней». «А дзе ты працуеш?» — спыталася бабуля ў Каталеі. «У бібліятэцы. Такой светлай і утульнай. А кніг у нас колькі. Я вельмі люблю чытаць, таму маёй запаветнай марай было стаць бібліятэкарам, каб праводзіць усе дні сярод кніг, знаёміцца з імі, чытаць самой і раіць іншым. З самага дзяцінства кнігі былі для мяне чымсьці чароўным. Вазьму кнігу ў рукі, і здаецца, яна жывая. Я абсалютна уяўна праз дотык адчуваю, што пад кожнай вокладкай кіпіць жыццё. І варта толькі разгарнуць і пабегчы вачыма па радках, як ты апынешся ў свеце герояў, паглыбішся ў падзеі, даведаешся таямніцы, будзеш пражываць усе віры жыцця сюжэта разам з імі. Любімая справа, якой хачу займацца. І вось яно, шчасце. Усё спраўдзілася, я працую ў бібліятэцы». Каталея са сціплай усмешкай прыняла камплімент і запыталася: «А ці далёка ад вас зачараванае балота?» А бабуля перапытала: «Зачараванае? Такой назвы ў нас няма тут». «Павінна ж быць, я ж чытала», — упэўнена сказала дзяўчына. Яе брат уздыхнуў: «Ага, у казцы». Яркія блакітныя вочы Каталеі ўспыхнулі. «Гэта асаблівая казка. Яна мне снілася з дзяцінства, а прачытала толькі сёлета, бо кніга нядаўна выйшла. І так мне захацелася сюды, у гэту казку прыехаць». «Гасцінна запрашаем на наша казачнае Палессе», — усміхнуўся дзед Антось. Каля ўжо пасля вячэры Андрэй і Юля вырашылі правесці новых знаёмых. Па дарозе ім сустрэлася Кларына, якая павіталася ветліва, а Юля шапнула Андрэю на вуха: «Ведзьма». Усе пазнаёміліся між сабой, але Юля і Андрэй не падалі нават віду, што знаёмы былі раней з Кларынай. А Мірон, як заварожаны, глядзеў на дзяўчыну, і ніхто, акрамя яго, не бачыў сполаху агню у цёмных вачах прыгажуні. І калі ўжо развітваліся, Андрэй усё ж такі запытаў Кларыны, ці дома Багнік. А яна адказала здзіўлена, што даўно ўжо не была на балоце, туды даўно не ходзіць і таму нічога не ведае пра тутэйшых жыхароў. Юлія і Андрэй прыйшлі да вываду: Кларына хлусіла ім, бо яны ж на свае вочы бачылі яе на балоце. На наступную раніцу дзеці зноў скіравалі свае ровары на балота, і тут іх чакаў сюрпрыз. Новыя імховыя чаравікі і кіёк. Навігатар. Далей жа ў кніжцы апісваецца радасная сустрэча з сям'ёй Багніка, спадарыняй Кікі, з дзецьмі Кімай, Балоцем. Дзеці даведаліся, як пажывае Скарбнік з Багнесей. Вось толькі пакуль што Мару не сустрэлі яшчэ, не ўдалося яе пабачыць, не прыехала яна ў госці да сваёй цёткі, пані спадарні Кікі. Заставаліся, ўжо паабдымаліся, то спадарыня Кікі расказала ім пра адну цікавую асобу. А гэта была Лімнада, німфа балотная. А справа ў тым, што з некаторых пор Лімнада перасялілася ў Чорнае мора, якраз туды, куды накіраваліся на адпачынак бацькі Юлі і Андрэя. І вось што ж расказала ім спадарыня Кікі. Лімнада, німфа балота. Некалі даўно-даўно яна жыла тут, на зачараваным балоце. Пра яе прыгажосць складалі легенды. Славілася яна сваім непаўторным хараством. Нораў мела, з выгляду ціхі. Не асабліва любіла разам з іншымі сваячкамі весяліцца. З усёй аколіцы збяруцца пазабаўляцца русалкі, балотніцы, кікімары, азярніцы, і яе клічуць з сабой. Ну, напрыклад, на арэлях гушкацца ці спяваць песні ветаху. А яна не пойдзе з імі. Больш падабаецца Лімнадзе апоўначы па балоце адной прагуляцца, ды раскласці на купінах агеньчыкі, якія людзі згубнымі называюць. Агеньчыкі тыя з рук яе з'яўляюцца. Варта толькі ёй скласці далоні і раскрыць. Не баяцца яны вады, нават калі апусціць яна іх у балотную твань, адтуль заззяюць. Вось ідзе балотная німфа, агеньчыкі з далоняў выпускае і вакол раскідвае. Нібы зоркі зіходкія, ляжаць яны на аксамітавым моху і так вабяць сваім святлом любога, хто ўночы на балоце апынуўся. І калі захоча Лімнада падарожніка ў балотную тхлань завесці, не зможа ён супрацьстаяць, нават калі ведае, што нельга давяраць святлу балотных агеньчыкаў, нават калі ў той момант памятае, што згубныя яны. І самы ўстойлівы, які трымаецца, не ідзе, а толькі любуецца на зоркі, раскіданыя па аксамітавых купінах, пойдзе да іх, бо побач з'явіцца тая, якую ён кахае, і пакліча яго. І вось ужо ідзе ў твань балотную падарожнік. Не разумее небарака, што гэта Лімнада прыняла воблік яго каханай. І вось ужо перад ім не балотная німфа, а тая, каму належыць яго сэрца. Пакліча, і ён ідзе. Што хоча можа зрабіць з няшчасным Лімнада. Нораў яе пераменлівы, яна заўсёды была непрадказальнай. Магла пажартаваць, пазбавіўшы свайго начнога госця розуму, магла ў твань завесці, магла да світання па балоце вадзіць. Наколькі я ведаю, яна заўсёды выбірала апошні варыянт. З першымі промнямі сонца адпускала свайго кампаньёна, пазбаўляючы яго магчымасці расказаць пра тое, як ён па балоце блукаў. У чалавека голас прападае, як толькі ён захоча пра гэта распавесці. І напісаць пра гэта не можа, рука не слухаецца. Выходзіць падарожнік з балота і нікому таямніцу раскрыць не можа. А Лімнада, правёўшы яго позіркам, тушыла агеньчыкі зоркі і клалася спаць, бо як толькі прыцемкі ахінуць балотныя імшары, адправіцца на свой наступны шпацыр адна ці з кампаньёнам. Вось такая прыгожая легенда пра Лімнаду. Калі дзеці ўжо вярталіся дадому пасля гасцявання ў Багніка, Андрэй пачуў за спіной нейкі шорхат. Ён азірнуўся і ўбачыў тую, якую хацеў так пабачыць. Гэта была Мара. Але яна раптам прыклала палец да вуснаў і прашаптала: « Нікому пра мяне не гавары! І нырнула ў ваду. Вось так разварочваюцца падзеі, такія непрадказальныя на балоце. А што было далей, мы з вамі даведаемся ў наступны раз. Да сустрэчы на канале «Казкі на канапе».